Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Ля мікрафона Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унушак. Сёння ў нас цікавая размова. Беларусь – гісторыя назвы. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. І якая навука займаецца вывучэннем назваў краінаў? І чаму гэта важна? Ёсць такая навука эканамастыка, якая вывучае назвы, але тут у асноўным гэтым займаюцца, конечно, гісторыкі. Гісторыкі чыстыя, якія вывучаюць пісьмовыя крыніцы. Ёсць навука, якая займаецца этымалогіяй гэтай назвы і вытлумачэннем гэтай назвы. Так што, тут мы можам звярнуцца да некалькіх навук. Зрабіце, калі ласка, невялікі экскурс па назвах нашых тэрыторый у розныя перыяды гісторыі. Самая першая назва, гэта, безумоўна, якая была зафіксавана, это крывічы. Крывічы – племя славянскае, якое рассялілася на тэрыторыі паўночнай і цэнтральнай Беларусі. На поўдні Беларусі – дрыгавічы і на ўсходзе – гэта радзімічы. Таксама ўжо пачынаючы з 9-10 стагоддзяў распаўсюджваецца назва Русь. Веславальнікі, весляры, якія вяслуюць, гэта назва вікінгаў ці нарманаў, якія прыйшлі сюды з-за мора, як піша летапісец. І, безумоўна, з 1009 году гэта назва Літва. Літва – гэта трохкутнік Менск, Маладэч на слоне, племя Літва, якое жыло і якое дало назву ўсяму вялікаму княству літоўскаму. Таму вось гэтыя назвы яны бытавалі на нашай тэрыторыі, і ў сярэдзіне 13 стагоддзя пачынае ўжывацца назва Русія Альба альбо Белая Русь. Вось мы можам сказаць, што Беларусь таксама ўжо уступае вось у гэты такі перыяд бытавання сваёй назвы. Цікава даведацца пра прыклады ўжывання знаёмай нам назвы Беларусь. Прыклады ўжывання, яны вельмі цікавыя. Спачатку гэтыя назвы адносілася да Новгарада, да Пскова. То бок гэта тыя тэрыторыі, якія былі па-за межамі сучаснай Беларусі. Русія Альба – гэта Русь, якая далёкая, Русь, якая невядомая. Але ўжо ў сярэдзіне 16 стагоддзя, калі войска маскоўскага цара Івана Жахлівага яно захапіла Полаччыну, гэта назва яна перамяшчаецца на тэрыторыю Полаччыны з сучаснай Беларусі. І ўжо ў сярэдзіне 19 стагоддзя, пачынаючы з пароля Кастуся Каліноўскага «Каго любіш, люблю Беларусь», гэта назва набывае палітычнае гучанне, і ў 1918 годзе утвараецца дзяржава з назвай Беларусь, Беларуская народная рэспубліка. Уплыў беларусаў на фармаванне еўрапейскай культуры. Тут мы можам сказаць, што вялікі ўплыў гэта эпоха рэфармацыі, якая была вельмі моцна засяроджана на тым, каб абменьвацца вось гэтымі здабыткамі. Гэта, безумоўна, права. Права Вялікае княства Літоўскае статут. Статут ён паўплываў на права фактычна ўсіх суседніх краінаў, ён быў перакладзены на многія мовы. Адным з заснавальнікаў статута гэта быў Мікалай Радзівіл Чорны і Францыск Скарына. Таксама для фармавання культуры агульнаеўрапейскай была вельмі вялікая колькасць лацінамоўных твораў, пачынаючы ад песні пра зубра Міколы Гусоўскага, якая напісана ў Рыме, дарэчы, заканчваючы творамі Андрэя Волана, які пісаў свае трактаты на лацінскай мове, яны распаўсюджваліся. І пазней мы бачым, што выязджаюць, напрыклад, Ілля Капіевіч, выпускнік Слуцкай гімназіі, ён выязджае там на захадзе, працуе, датычна Казіміра Семяновіча, гэта вынаходнік шматступеневай ракеты. Ён выдае сваю кніжку «Вялікае мастацтва артылерыі» ў Амстэрдаме ў 1651 годзе. Таму вось гэта была агульная такая культура, і беларусы укладалі ў яе вельмі шмат. Ігнат Дамейка. Ігнат Дамейка. Тут больш, канешне, паўднёва-амерыканская, не еўрапейская, але таксама мы можам сказаць, што гэта агульна такая вось заходняя культура. Чаму, на ваш погляд, ганарова быць беларусам і жыць у Беларусі? Таму што мы маем вялікую гістарычную традыцыю. Людзі, якія называюць сябе беларусамі ўжо 16 стагоддзя. Першы беларус – это Саламон Расінскі, 1586 год.
І менавіта дзякуючы нашым продкам мы можам сказаць, што для нас цяпер проста ідзе працяг той традыцыі, вялікай традыцыі хрысціянскай, традыцыі цывілізаванай, цывілізацыйнай, якая вельмі моцна ўплывае на наш сучасны стан. І на пытанне, чаму ганарова быць беларусам, я магу сказаць адной такой фразай. Таму што беларусы гэта людзі, якія жывуць у прасторы Еўропы, што мы належым да еўрапейскай цывілізацыі. І прыналежнасць да еўрапейскай цывілізацыі накладвае на нас пэўныя абавязкі. Самы першы наш абавязак з майго гледзяшча гэта тое, што мы, як народ, мы павінны, як і ў 16 стагоддзі, паказваць прыклад іншым народам, наколькі важна мець такую біблійную тоеснасць. Таму што пачынаючы з Францыска Скарыны, мы былі народам, які даў перакладчыка Бібліі, і гэты перакладчык Бібліі, як гэта не парадаксальна, ён застаўся жыць і ён памёр сваёй смерцю. Тады, напрыклад, як першы друкар англійскай Бібліі, ён быў абезгалоўлены. Уільяма Тындейла за ягоны друк Бібліі па-англійску яго проста пакаралі смерцю. І калі параўноўваюць, напрыклад, брытанцы 16 стагоддзя сваіх бібліістаў з нашымі бібліістамі, то яны кажуць, у вас значна больш свабоды. Другі момант – гэта пытанне 1573 год. У нас выходзіць акт Варшаўскай канфедэрацыі, які распаўсюджваецца на ўсю Рэч Паспалітую і ў першую чаргу на Вялікае княства Літоўскае. Роўнасць усіх веравызнанняў перад законам, рэальная роўнасць і права ліберум вета. Мы можам сказаць, што ў 1572 годзе гэта Варфаламеевская ноч у Францыі, дзе ні пра якую роўнасць не то, што не ідзе гаворкі, а дзе рэлігійная вайна фактычна пачынаецца. І гэта наш здабытак, і на той момант людзі, якія цярпелі ад ганенняў, пратэстанты, іванскія хрысціяне, якія цярпелі ад ганенняў у заходняй Еўропе, яны куды пераязджалі? У Вялікае княства Літоўскае. Таму, канешне, для нас вось гэтыя прыклады, якія безумоўна сведчаць пра тое, што рэфармацыя, якая ляжыць у аснове нашай нацыянальнай ідэі, яна дае рэальныя гістарычныя плады, для нас гэта вельмі важна, і вельмі важна працягваць гэту ідэю, каб наша краіна была, скажем, такой самай узорнай, цывілізаванай, якая была і ў 16 стагоддзі. У гісторыі заходняй цывілізацыі ёсць адметныя рысы. Напрыклад, інавацыі, эканамічная канкурэнцыя, навуковая рэвалюцыя, прававая дзяржава, сучасная медыцына, грамадскае спажыванне, этыка працы. Усё гэта мы ў той ці іншай меры атрымалі ў спадчыну ад нашых папярэднікаў. Таму нам сёння неабходна пераадолець свой беларускі правінцыялізм і ганарыцца вялікім уплывам нашых продкаў на фармаванне еўрапейскай культуры. Больш таго, варта памятаць багатыя духоўныя каштоўнасці. З аднаго боку, канешне, важна улічваць мінулы, гістарычны, эканамічны, геапалітычны вопыт, з другога захоўваць галоўнае – веру. Пра гэта добра пісаў Рыгор Барадулін у адным з вершаў. Род людскі не злічыць вякоў, свой узрост ён згадкамі мерае, ад навалы з усіх бакоў Беларусь засланялася вераю. Кожнаму па сваім каўшу, як бабылка туга вячэрае, д'яблу не прадала душу, Беларусь утрымалася вераю. У нябёсаў святла стае, каб адпрэчыць хмурыну шэрую, адмаліўшы грахі свае, Беларусь адродзіцца вераю.